Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Як звычайна, мы абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну і сёння асабліва для мяне, асабіста для мяне, вельмі значны эфір, значная сустрэча, таму што нарэшце праз 5 гадоў пасля нашага апошняй сустрэчы ў эфіры менавіта, можа троху нават больш, мы сустракаемся ізноўку з праваабаронцам, сябрам рады праваабарончага цэнтра «Вясна» і віцэ-прэзідэнтам Міжнароднай федэрацыі за правы чалавека Валентинам Стефановичем. Прывітанне, Валік. Добрый дзень, прывітанне ўзаемна, таксама вельмі прыемна ўсіх вас бачыць. Дарэчы, сапраўды, апошні раз сустракаліся ў студыі Еўрарадыё на Карла Маркса ў Мінску. Наколькі ўсё ж такі, я не памятаю дакладна, як это быў 20-й год, ці можа там пачатак 21-го, але наколькі ўсё ж такі для цябе чакана ці нечакана было, што менавіта вось так, затрыманнем, прысудам, зняволеннем, уже без удакладненняў, наколькі там що, але што вот да гэтага дойдзе, вот што гэта стала для цябе чаканым ці нечаканым тады вот у 21-м годзе? Ну, шчыра кажучы, чаканым. Мы абмяркоўвалі гэту сітуацыю, і сапраўды гэта рашэнне было нашым свядомым рашэннем Алесі Беляцкай і маё і ўладзе Лапковіча. Ось давай, можа быць, больш падрабязна, таму што калі ўжо пачалі затрымліваць людзей, было відавочна, што пачаўся такі масавы хапун, нават не хапун, а зачыстка канкрэтная вот этого палітычнага, праваабарончага, грамадскага, ўсяго астатняга поля. Было відавочна, што затрымаюць, але свядома, і я некалькі разоў размаўляў на гэтую тэму, у Беларусь з розных замежных паездак вяртаўся Владимир Мацкевич, вы с Уладзем Лапковічам і Алесем Беляцкім. І я тады таксама пытаўся, задаваў пытанне, навошта вы вяртаецеся? Вы ж разумееце, чым это скончыцца. Мацкевіч мне тады сказаў, гэта мой свядомы выбар. Вот я разумею, свядомы выбар, але чым вы матываваліся? Ну, мае асабістыя некалькі было матываў і, скажем, аргументаў. Я не буду казаць за сваіх калегаў, за Алеся і за Уладзя. Але першае, гэта тое, што прысутнасць «Вясны» у Беларусі для нас была надзвычай важная ў гэтай сітуацыі. Другі момант, гэта то, што я асабіста кіраваўся якім аргументам, што ў такой сітуацыі, калі за краты трапляюць масава ўжо, мы на той момант маглі ўжо казаць, што это масава адбываецца, людзі, прысутнасць, наяўнасць праваабаронцаў за кратамі ў месцах пазбаўлення волі, гэта максімальная актуалізацыя праблемы палітычных зняволеных. І, в прынцыпе, як паказала потым хада гісторыі, мы мелі рацыю. Тое, што Беляцкі быў намінаваны на Нобелевскую прэмію, атрымаў яе, гэта якраз такім абсолютызацыя гэтай актуалізацыі. Прашу прабачэння за такія складаныя словы. Вось, то есть, калі, прасцей кажучы, за кратамі сядзяць праваабаронцы, пра гэта ведае весь свет. Адпаведна, весь свет ведае пра тое, што ў Беларусі сядзяць палітвязні. Ну, вось гэта мой адзін з аргументаў і маіх матывацыяў, чаму гэта быў зроблены такі свядомы выбар. Ну і плюс, я шчыра вам скажу, мне было неяк, ну, сорамна, што ли, хавацца, калі ў турмы садзяць жанчын, дзяцей і старых людзей. Ну, вось такі, можа быць, нават, я б сказаў, эмацыйны быў гэты выбар. То бок, умоўна кажучы, я зараз такую цынічную пазіцыю агучваю, як это сказала Роза Турарбекова, адвакатам д'явола, можа быць, павыступаю, ну, ці прадстаўніком. То бок, умоўна кажучы, ты ведаў, што цябе затрымаюць, што ты патрапіш за краты, што ты будеш там у калоніі альбо ў турме, і ты вырашыў для сябе, ну і хай, калі мяне пасадзяць, дакладней, мяне пасадзяць, і такім чынам я прыцягну ўвагу сусветнай супольнасці да пытання палітвязняў. Ну, калі разумеючы, то, ну, да, так, можна сказаць. Слухай, я вот зараз таксама, можа быць, на балючае наступлю, а пра сям'ю ты падумаў? Это балючае. Вы наступілі, да. Гэта тое, што самае балючае для мяне і зараз. Я адчуваю вялікую віну перад сваімі блізкімі, таму што яны вынеслі шмат нягодаў, нязгодаў, як бы мовіць, цяжкіх часоў, і
Канешне, было б лягчэй, калі б я быў побач з імі. Я зараз балюча зрабіў не для того просто вот каб знаешь для свайго задавальнення тебе патыркаць палачкай, а каб працягнуць вось гэтую тэму, бо зараз вельмі шмат размоваў про тое, что ну можа быть час прайшоў, можа быть трэба прабачыць тым злачынцам, якія ўсё гэта рабілі, якія до гэтага давялі, якія разлучылі цябе з сям'ёй, якія катавалі цябе і тысячи беларусаў за кратамі. Можа быть варта перагарнуць старонку, пачаць перамовы, пачаць гандаль. Як тебе бачыцца гэта? Вот уключы спачатку праваабаронцу, а потым чалавека звычайнага ў сабе. Я разумею складанасць гэтага моманту і, канешне, я чую шмат розных такіх ідэяў наконт старонкі, якую трэба перагарнуць. І, напэўна, гэта будзе нейкіх чынам можа быць будучым нейкім пытанням нейкіх кампрамісаў взаімных палітычных, але, скажем так, я бы крыху абстрагаваўся ад палітычнага працэсу, а чыста як праабаронца я сказаў бы тое, што і зараз і робім мы, і тое, што мы раней рабілі, пачынаючы са жніўня 2020 года, это тое, што мы збіраем сведчанні ахвяраў катаванняў бесчалавечнага абыходжання менавіта ў кантэксце адказнасці за злачынствы супраць чалавечнасці. І я асабіста вельмі спадзяюся і веру тое, што будзе час, калі, скажам, пры транзіце ўлады, калі будзе ўжо пераходнае правасуддзе, як ёсць такі як бы тэрмін, які включае ў сабе цэлы шэраг нейкіх, скажем так, мерапрыемстваў і захадаў, якія гарантуюць невяртаймасць гэтай сітуацыі. Вось адна з іх гэта, канешне, прыцягненне да адказнасці тых, хто здзейсніў гэтыя злачынствы, і рэабілітацыя ахвяраў рэпрэсій. Без гэтага, без асэнсавання гэтай трагедыі, а это трагедыя, тое, што мы зараз перажываем з 2020 года, якую, можа быць, нават мы недаасэнсавалі в поўным аб'ёме, таму што такой колькасці людзей это закранула. Такая колькасць людзей была вымушана з'ехаць з краіны. Такая колькасць людзей зведала гэты турэмны досвед, якая стала ахвярамі катаванняў, жорсткага бесчалавечнага абыходжання, якая сутыкнулася тым сістэмным падыходам уладаў па ціску на палітычных апанентаў, так скажам, ці ворагаў, як яны нас расцэньвалі, там проста ворагаў дзяржавы. Без асэнсавання гэтага мы сапраўды не створым такую сітуацыю, калі не будзе магчыма гэтага вяртання. Мы мусім стварыць сітуацыю, каб яго не было. То бок, умоўна кажучы, ты як праваабаронца за тое, каб пакаранне абавязкова напаткала тых, хто здзяйсняў у той ці іншай ступені, але злачынствы. Мы зараз кажам і пра тых, хто у каго рукі ў крыві, умоўна кажучы, і пра тых, хто спрычыніўся там фальсіфікацыяй дакументаў, подпісамі непраўдзівымі і гэтак далей. Безумоўна, і тое, што зараз мы робім гэта не чакаючы гэтага транзіту, збіраючы гэту інфармацыю, пакуль яе можна яшчэ сабраць, як кажуць, па гарачых слядах, апытваючы сведкаў, апытваючы ахвяраў. І на момант, калі гэты транзіт будзе, і калі будзе створана камісія, не ведаю, як мы там назавуць, па прымірэнню, па аднаўленню гістарычнай справядлівасці, па прымірэнню, неважна, і эта інфармацыя ўжо будзе сабраная. А гэта пытанне справядлівасці, гэта пытанне таго, што адказнасць наступае нават праз шмат гадоў, колькі па такіх злачынствах і па дзеючаму нашаму нацыянальнаму заканадаўству, крымінальнаму кодексу няма тэрмінаў даўніны. І я вельмі спадзяюся, што ацэнка гэтым дзеянням будзе дана не міжнароднымі трыбуналамі ці ў межах там універсальнай юрысдыкцыі, якія зараз мы некалькі спраў такіх маем, але менавіта на нацыянальным узроўні нацыянальнымі судамі Беларусі. І тут мы, як кажуць, не адзіныя ў свеце, таму што ўсё, што адбываецца ў Беларусі, яно калісьці ўжо было у розных іпастасях, у розны гістарычны час, у розных краінах. І прыклад трансфармацыі і пераходнага правасуддзя ў краінах Паўднёвай Амерыкі пасля вайсковых хунтаў да цывільных урадаў, і трансфармацыя і пераходнае правасуддзе ў краінах камуністычнага блоку былога і ў Польшы, в якой мы зараз знаходзімся. Гэты досвед ёсць. І ёсць што вывучаць, і ёсць што як бы пераймаць. Але, паўтаруся, пытанне справядлівасці. Пытанне справядлівасці і адказнасці за здзейсненае. Так, чаму палітвязні не робяць кшталту турэмнай кнігі РБ, дзе былі б запісаныя ўсе тыя каты у турмах, пракуроры, суддзі, следчыя і гэтак далей, пытаецца Лейба Берштейн. Ну, наколькі я ведаю, робяць шмат розных на гэтую тэму
спісаў, але та інфармацыя, якая збіраецца, яна збіраецца шмат чым не публічная і робіцца яна вельмі дасканала з пункту гледжання існуючых пратаколаў і як бы іншых розных правілаў датычных збору інфармацыі аб катаваннях і такого кшталту злачынствах. Будзе час, будуць названы і імёны. Ну і плюс та інфармацыя, якая публічная, я зараз вельмі шмат бачу на сайце «Вясны» інфармацыі адносна ўспамінаў былых вязняў, якія называюць і прозвішчы тых, хто спрычыніўся да катавання ці жорсткага абыходжання з імі. Эта інфармацыя як бы публічная ўжо і хапае рознай. Дарэчы, ты ўсё ж таки быў той час за кратамі, я думаю, інфармацыю аднаўляў, што адбывалася за гэты час. Ты сказаў вось пра збор інфармацыі. І у Дэмсілах было некалькі правальных праектаў у сэнсе бяспекі вось такіх праектаў па збору інфармацыі. Гэта самы першы праект «Чорная кніга Беларусі», дзе вось збіраліся імёны катаў і гэтак далей, куды смаглі ўнідрыць губазікаўца і шмат хто пацярпеў па выніку з-за гэтага. Ёсць беларускі гаюн, які збіраў інфармацыю пра перамяшчэнне расійскіх вайскоўцаў на тэрыторыю Беларусі і ўсё такое. Вельмі шмат ён карыснага зрабіў з пункту гледжання дапамогі ўкраіне, але таксама з-за пэўных правалаў у сістэмы бяспекі, колькі па звестках «Вясны», там больш за 200, пад 300 чалавек ужо, што вядома, пацярпелі па справе гаюна так званай. Былі іншыя сітуацыі. Як ты ацэньваеш, ці варта, вот калі вот такія выпадкі ёсць, і што рабіць у такой сітуацыі, як ты ацэньваеш гэтыя правалы з праваабарончага пункту гледжання? Ну, я паўтаруся, што ёсць як бы цэлы шэраг правілаў збора гэтай інфармацыі, і ў свой час «Вясна» спрычынілася да запуска шэраг міжнародных механізмаў у гэтай сітуацыі беларускай. Ну, найперш это быў маскоўскі механізм, які яшчэ запускаўся пры маім актыўным удзеле, калі я яшчэ быў на волі. І фактычна это быў першы міжнародны дакумент, які, скажем, заявіў пра тое, што ў Беларусі сістэматычна, сістэмна выкарыстоўваецца катаванне. Но на сённяшні дзень мы ведаем, што дзейнічаюць спецыяльныя даследчыкі аанаўскія па гэтай сітуацыі. І, канешне, там інфармацыя на шмат, якая не публічная, там улічваецца жаданне чалавека надаць этой інфармацыі публічнасць, не дадаць яе публічнасць. То есть прымаюцца такія захады па абароне такой інфармацыі. Ну, а як ацэньваць тое, што здарылася, ну, я тут не могу сказаць, тому што я сапраўды быў за кратамі. Я бачыў ахвяру, так скажем, этой чорнай кнігі Беларусі, тому што іх кваліфікавалі якраз такі па артыкуле 130 распаліванне варажнечы, і, па-мому, там нават і 4-ту частку іх была там як арганізаваная група, і там людзі атрымлівалі вялікія тэрміны даволі па гэтай інфармацыі. Ну, тут як бы, мабыць, залежыць ад таго, як збіраць і хто збірае, і якой, як бы, мэтамі кіруюцца, напэўна, то есть збіранне этой інфармацыі дзеля чаго, як бы. Я ось працягну таксама размову пра тое, што вот праходзілі ўсе, вот, як ты сказаў, этапы трансфармацыі, гэтак далей, шмат якія краіны розным шляхам ішлі. Зараз мы разважаем пра тое, я маю на ўвазе Дэмсілы, супольнасць нашая беларуская, што і як зрабіць для таго, каб, ну, неяк Беларусь наблізіць да гэтага. І размова ідзе пра тое, што, можа быць, трэба здымаць санкцыі, можа быць, трэба дамаўляцца з рэжымам і гэтак далей. Іншы бок, што трэба ціскам. Вось Алесь Беляцкі мне таксама ў недаўнім інтэрв'ю падчас канферэнцыі «Новай Беларусі» таксама казаў, што трэба не спыняць ціск, толькі праз ціск дамагацца вызвалення, зменаў і гэтак далей. Твая пазіцыя? Ну, я мяркую, што... Ну, я бы сказаў так, што я, напэўна, тут бы не сядзеў, калі б гэтых санкцый не было. Таму што я не думаю, што вызваленне часткі палітычных зняволеных гэта была, так скажем, жэстам добрай волі, гуманізма і там сапраўды жаданнем некага грамадскага дыялогу ўнутры краіны. Гэтага дыялогу няма і не праглядаецца, як бы, такая пакуль што магчымасць. І я лічу, што пакуль ёсць палітычныя зняволеныя, наяўнасць санкцый абгрунтаваная.
ёсць як бы глеба для такога дыялогу, гэта вызваленне палітвязняў, гэта маніторинг, мараторый, прашу прабачэння, на новы пераслед, таму што мы бачым зараз у Беларусі, то што нас вызвалілі, на наше месца пасадзілі еще там, грубо кажучы, там 3-5 чалавек. Но это такі бесконцы нейкі працэс, і пытанне вызвалення палітвязняў, оно з'яўляецца такім чынам актуальна заўсёды. То есть беларускія ўлады, яны просто і не хочуць дэманстраваць некага прагрэса у сферы правоў чалавека. З якой нагоды тады мы можам дыскутаваць наконт зняцця санкцый. Там больш в кантэксце еще вайны, это ввогуле асобная тэма і ўдзелу Беларусі, ці саўдзелу, дакладней сказаць, у гэтай ўсёй з'яве у вайне. Але тыя, хто апаніруе такой пазіцыі, яны кажуць, што ну вось былі санкцыі колькі гадоў. Зараз, калі браць вось гэты перыяд пасля 2020 года, 6 гадоў, што дзякуючы санкцыям здарылася. Санкцыі націснулі, і рэжым там пачаў змяняцца, трансфармавацца, пайшоў на саступкі. Не, ён толькі больш яшчэ сціскаў, і толькі у выніку, там, што пайшлі рэжыму насустрач, перамовы, гандаль, зняццё санкцый, абяцанні бігдзіла, людзі пачалі, ты ў тым ліку, выходзіць на волю. Маўляў, трэба ісці і дамаўляцца, разумеючы, што не пойдзе. Тым больш, што ты ўсё ж такі не новы чалавек у вось гэтай справе прысутнасці і ў праваабарончай, і ў актывізме. Ты ведаеш, што колькі разоў вот гэта ўжо паўтаралася. Мы праходзілі на гэта. І кажуць, санкцыі ж ніколі самі па сабе не прыводзілі да нейкіх зменаў, што санкцыі ўвялі, Лукашенко спалохаўся, людзей адпусціў. Не, толькі праз пэўны час, толькі пра выніку перамоваў і гандлю нешта там здаралася. І кажуць, таму і зараз трэба так. Ну, першасна гэта здаралася чаму? Таму што санкцыі былі. То есть, калі здарыліся падзеі 2020 года, ну, мне здаецца, што это была правільная рэакцыя таго, што потым адбылося. На такія масавыя сапраўды парушэнні правоў чалавека, з якімі мы сутыкнуліся, на гэта проста, ну, сапраўды небывалая хваля рэпрэсіяў, якую мы зараз зведалі. Сапраўды я даўно уже у праваабарончым руху я бачу некалькі гэтых адлігаў макеевскіх, якія сапраўды пачыналіся з санкцый, потым праходзіў нейкі перыяд, потом пачыналіся нейкія ўзаемныя зацікаўленасць бакоў і дыялог, выніку якога мы вярталіся там, скажем, у 16 год умоўны, да, калі фактычна не было пераследу крымінальных палітычна матываванага, і у Менску больш-менш вольна маглі працаваць прадстаўнікі сродкаў масавай інфармацыі, нерадавых арганізацый і так далей. Але зараз, мне падаецца, мы маем значна горшую сітуацыю, і я далёка не ўпэўнены, што рэжым пойдзе на такога кшталту вяртання ў 16 умоўны год. Таму што рэжым вельмі моцна таксама напалохаўся 2020 годам, і зараз адысці ад гэтага татальнага кантролю ў краіне, ну, я не ведаю, ці паспрыяюць гэтаму зняццю санкцый і дыялогам з Захадам, тым, што мы станем сведкамі там трэцяй там ці якой там лібералізацыі і вернемся да этой вот нармальнасці, як кажуць, там, да, 16 год. Бачучы тое, што адбываецца, канешне, я умоўна скажу, што я это все бачу, канешне, я знаходзіўся ў ізаляцыі, але я чуў дзяржаўныя СМІ, я чуў дзяржаўнае радыё, чытаў савецкую Беларусію, і ну, мне вельмі сумна ўражанне это застаецца. Мы просто реально вярнуліся ў нейкія савецкія часы з вельмі моцнай ідэалагізацыяй і фактычна кантролем дзяржавы над усімі сферамі жыцця. Раней мы маглі себе дазволіць жыць і не сутыкацца з этой дзяржавай, як бы паралельна, але такіх сфераў зараз фактычна няма. Можна паглядзець, там, што робіцца ў сферы культуры, адукацыі і так далей, так далей. Я не ўпэўнены, што мы вернемся да гэтага 16 года ў выніку дыялогу з Захадам. То есть, умоўна кажучы, можа быць у выніку такіх перамоваў, гандлю, палітвязні выйдуць на волю, можа быць спыніцца крымінальны пераслед, а это не значыць, што спыніцца ввогуле пераслед, ну, будзе адміністрацыйны, там, хімія, там, ці яшчэ што-небудзь такое, але казаць пра тое, што змогуць вярнуцца і працаваць больш-менш вольна у Беларусі. Вясна,
Еўрарадыё, там іншыя нейкія там, господі, птушкі бацькаўшчыны нават, то на гэта спадзявацца не даводзіцца. Ну, мне здаецца, што зараз пакуль што не. Я не ведаю, я бы вельмі хацеў і жадаў, каб это магло адбыцца, але ну, прынамсі зараз я гэтага не бачу. І тут же ж этих формаў контроля іх вельмі шмат, і акрамя там крымінальных пераследаў. Што зараз адбываецца з тымі, каго памілавалі і пакінулі ў Беларусі, дарэчы, пра гэта напісалі ў даведках аб вызваленні, што з правам заставацца Рэспублікі Беларусь. То есть яны адкрыта фактычна прызнаюць наяўнасць гвалтоўных дэпартацый. Таму што такого кшталту фармулёўкі ну, не адпавядаюць ніякаму закону нацыянальнаму ў Рэспублікі Беларусь. Вось. І ім панулявалі пашпарты, у людзей няма доступа да рахункаў, там і не могуць атрымаць пенсіі, блакаваныя сім-карты. То есть іх марганалізуюць, іх максімальна кантралююць. І як улады ад гэтага адыдуць, ну, мне цяжка сказаць. Ёсць сверхзадача захаваць гэту сітуацыю і захаваць ва ўладзе вядомага нам персонажа і, напэўна, забяспечыць транзіт улады так, як яны яго бачаць у будучым. Таму што, я думаю, они таксама думаюць пра гэта. Таму што біялагічны гадзіннік як бы цікае, як бы там не было. Калі мы кажам про такі транзіт улады, ну я так разумею, не таму что там вот ён некалі там у 20-м годзе паабяцаў, ці там яго ёсць нейкая дамоўленасць з Москвой, а просто фізіялагічны транзіт улады такі. І шмат хто кажа, што сама сістэма яна за захаванне вот гэтай менавітай сістэмы, бо яны там знайшлі сваё месца, ім там нармальна, ну тыя, хто пры уладзе, тыя, хто там вертыкалі і гэтак далей. Але вот што пра гэта кажуць тыя ж самыя, я не ведаю, там ахоўнікі, тыя ж самыя там менты, з якімі ты там сутыкаўся, калі быў за кратамі. Баяцца яны гэта, адчуваюць яны гэта ці не? Што яны кажуць? Ну, там залежыць зноўку ж якога ўзроўню гэтай менты, скажем так. Там ад звычайнага прапара там да начальніка калоніі, напэўна, яны розныя думкі маюць, але я б сказаў, што публічна вот так вот выказваць сваё меркаванне, то я такога не чуў. Там сімпатыі нейкія там да палітвязняў. Канешне, яны бачаць, што гэта нейкі іншы кантынгент масава заехаў у калоніі, якога не так шмат было. Гэтыя айцішнікі в окулярах там і бізнесоўцы і так далей, такіх колькасцях. Але все ж таки контроль ідэалагічны досыць моцны. І, конечно, залежыць ад чалавека. Я бачу і больш, скажем, лаяльныя праявы нейкія з іх боку, больш жорсткія праявы. Хтосьці, як заўсёды, ловіць на гэтым нейкія сацыяльныя ліфты, званні зорачкі, ну, это з'ява не новая. Вось. Хтосьці больш спакойна да гэтага ставіцца, але каб так вот публічна неяк выказваць сваё меркаванне, то не, такога не дазваляюць сабе. Все ж таки яны апасаюцца і сваіх калегаў, якія могуць просто потым іх там настучаць на іх, там, мовна кажучы. Калі пра стаўленне, вот ведалі, што ты праваабаронца? Безумоўна. Як ставіліся? Вот было нейкае асаблівае стаўленне да таго, што вот праваабаронца. І тут два моманта: і з боку адміністрацыі, і з боку кантынгента. Было адмысловае стаўленне. Я мяркую, што пана была асобная праграма для нас, так скажем. Яна падобная для публічных, больш-менш публічных асобаў. То есть мы зведалі больш, мабыць, жорсткія формы пераследу. Асабліва датычна уже калі накіравалі ў калонію. Ну, я, скажем, трапляў у ШИЗА штомесяц. Это як бы просто праграма. Спачатку я не зусім разумеў, з чым это все звязана, потым я зразумеў, што незалежна ад таго, што ты робіш, ты не робіш, вынік будзе той же самы. Я просто на это все плюнуў і там, я не ведаю, опісы я не вёл, я іх там згубіў просто-напросто. Мне было все роўна, потому что я ведаў, што мяне все одно пасадзіць. Я не пісаў ніякія тлумачэнні, я просто выйшоў такі адказ, в выніку там мне заменілі рэжым на строгі, адправілі ў турму. Я думаю, што там была і далей праграма нейкая, 411, может быть, нейкія іншыя дадатковыя артыкулы. Вось, это з аднаго боку. З іншага боку, я не падвяргаўся фізычнаму гвалту. Я лічу, што гэта таксама вынік таго, што я праваабаронца, і ўсё ж такі нейкія пэўныя межы яны адчувалі. Так, я зведаў усе гэтыя
шиза, холод і там і замерзаў там і все астатняе, але вот так мене это фізычна, каб мяне збівалі пры затрыманні, пасля затрымання, падчас знаходжання ў калоніі, у турме, то гэтага не было. Вось. А катаванне іншае. Дзядок расказваў пра тое, як яму адмыслова падсаджвалі чалавека, які ўвесь час крычаў, і гэта зводзіла з глузду. Вот. Я ведаю такія метады, ведаю, што у нас в калоніі таксама такое рабілі, но да мяне такога не прымянялі, але, напрыклад, я там правёў 8 месяцаў у адзіночцы у ПКТ. То есть мне вынеслі 6 месяцаў ПКТ, але падчас знаходжання еще дадавалі шиза, а яно не выходзіць в тэрмін ПКТ, карацей, там мне працягнулі аж на 8 месяцаў. Напэўна, хацелі мне такім чынам пакараць, таму што не кожны чалавек вытрымлівае адзіночнае ўтрыманне, доўгатэрміновае, але для мяне это было вельмі такі добры рэжым існавання, таму што я в калоніі, калі там шмат народу вакол, ты просто стамляешься, ты не можаш быць адзін сам з сабой, а тут як бы в ПКТ там дазволены там больш кніжкі, я там чытаў, вельмі шмат всего перачытаў. Вось, што тычыцца кантынгента, так скажем, да, відавочна, што іх настройвалі супраць нас. Я не маю на ўвазе не мяне асабіста ці праваабаронцаў, але ввогуле палітвязняў, там, скажем, 10-й профулік. Вось. В калоніях гэта больш было заўважна, таму што там все гэтыя мянушкі, там бэчары, БЧБшнікі, то есть яны ведалі, бачылі асаблівае стаўленне да нас з боку адміністрацыі, і это, як кажуць, у класікаў, там, у Солженіцына, там, сацыяльна блізкія і ворагі народа. Да? Вось мы ворагі народа, ворага дзяржавы. А яны оступившиеся, то есть, ну, яны оступились. А мы вороги. Социально близкие, так, насильник какие-нибудь, да? Вороги, мы конкретные вороги. Там, отповедно, вот это вот актив особливо, активисты в колониях, какие козлы, яких там называют. Яны, конечно, вельмі часто ставленне свое это выражали, тем больше, что яны были пособниками во шмат у чым администрации, у ціску на этих палітвязняў, сдавали нас там при першай магчымасці, стучали там и так далее, ажыццяўлялі назіранне за нами. В турме там іншая ситуация, там где я был, там не прынята было дзеліць зняволеных на некія катэгорыі. Ты мусіш быць просто порядочным арестантам. Это самое галоўнае. Вось, таму по-рознаму это стаўленне было. Конечно, они шмат хто ведалі, што я праваабаронца, і я, скажем так, дапамагаў некаторым людзям і пісаў некія там і дакументы, і паперы складаў. Вось, шмат мы абмяркоўвалі з людзьмі і пра тое, як выглядае эта сістэма, і як яе трэба змяняць, і што змяняць канкрэтна. Ну, і знаходзіў я і разуменне сярод гэтых людзей. Самае галоўнае, што я зразумеў гэтай сітуацыі, што паўсюль ёсць людзі. Людзі ёсць паўсюль, і ў турме ёсць людзі. І мне пашанцавала, мне атрапляў вельмі часта на вельмі добрых і, ну, скажем, справядлівых, добрых, адкрытых людзей, не гледзячы на то, што сістэма не спрыяе адкрытасці, так скажем. І нават калі я знаходзіўся там у турме, а я знаходзіўся там фактычна ўвесь час з забойцамі, з вялікімі тэрмінамі, там па 25 гадоў у них, часам я атрымліваў некую чалавечую вот эту вось цеплыню ад гэтых людзей, а не з боку прадстаўнікоў дзяржавы. Это вот такі нонсенс, які еще раз мяне як бы упэўніў тым, што у чалавеку чалавечае ўсё адно застаецца. І ён ўсё адно чалавек. Нават калі ён сапраўды забіў і здзейсніў страшныя злачынствы, і ён справядліва за гэта пакараны, але нешта чалавечае ў ім ёсць усё адно. Вось чым справа. Асабліва это цікава ў кантэксце смяротнага пакарання. Валентин, дарэчы, не перагледзеў пасля гэтага сваё стаўленне да смяротнага пакарання? Не, яно только ўзмацнілася. Моя как бы внутренняя нязгода з таким пакараннем ад боку дзяржавы. Вот просто внутренняя нязгода. Потому что я багата правіў часу з гэтымі людзьмі, якія здзейснілі і забойствы аднаго і двух чалавек. Вось, вельмі шмат сярод іх выхаванцаў дзіцячых дамоў, людзей з траўмамі вельмі моцнымі, псіхалагічнымі. Я б сказаў так, што гэтыя все злачынцы — это ўчорашнія недалюбленыя, кінутыя, нікому не патрэбныя дзеці. Вот хто яны такія, насамрэч. Дарэчы, вот у 20-м годзе, калі людзей забіралі, садзілі, асуджалі, усе былі перакананыя, што праз пару месяцаў вы выйдзеце.
потым пазней людзей пачалі асуджаць на вялікія прысуджаць ім вялікія тэрміны і ўсе былі перакананы, ну до конца свайго тэрміна вы не даседзеце. І вот ты за кратамі, ты, можа быць, з такімі ж быў ці не быў прачуваннямі, што ну свой тэрмін я колькі там 9 гадоў ты прысудзілі 9 гадоў, што 9 гадоў то я дакладна не адседжу, таму што ну зменіцца сітуацыя. І вот праходзіць год, праходзіць 2, праходзіць 3. Якое было вот адчуванне? Расчаравання не было? Ну, самое галоўнае там не губляць веру, я бы так сказаў. Там нельга губляць веру, потому что гэта першы крок да згубы. Ты просто згубішся, ты фізычна, псіхічна памрэш. Табе трэба спадзявацца на нешта. Без гэтага немагчыма. Канешне, самыя цяжкія перыяды, там 23-24 год, калі я бесконца быў у тых ШИЗа, я весь 24 год амаль праседзеў у ПКТ, Новы год сустрэў там ШИЗа. Канешне, часам я уже звыкся з турмой, я б сказаў так. Я спачатку адпіхваў яе ад сабе, я казаў, не, гэта не маё, я не хочу нават вникаць тут, як тут што адбываецца, я хутка выйду. Але потым это праходзіць, потым ты разумееш, што не, дзядзька, табе тут прыйдзецца існаваць, тебе прыйдзецца тут жыць, тебе прыйдзецца тут жыць. І потым гэта ўжо неяк турма на тебе ахоплівае, абдымае тебе, ты жывеш у турме. Але ўсё адно в глубине душы у тебя ёсць надзея. Я памятаю свою размову са Стваром Фядутам, потому что мы былі в одной зоне, і мне, як мы пересекаліся там на промцы, там, і я кажу, спадар Фядут, ну наш вызваліць хутка, ну все будзе добра. І ён так сумна мне казаў, так пессімістычна, што не, до 27-го года, Валянцін, нічога не будзе до 27-го года, як мінімум. Так я вот хацеў бы сустрэць зараз спадару Фядут і сказаць, ну все ж таки было до 27-го года, і ён вызвалены, і тут недзе ў Варшаве, і я ў выніку вызвалены. Ну вось такія цуды бываюць, сапраўды бываюць такія цуды. Вот бачыш, размінуліся вы, ён жа ж быў на канферэнцыі, і ты быў на канферэнцыі, праўда, прыйшоў да самага завяршэння, каб атрымаць узнагароду, з чым цябе віншую, дарэчы. Не ведаю, як ты ставішся, успрымаеш саму гэтую узнагароду, але я, прынамсі, рады, што ты там. Дарэчы, як ты ставішся да яе? Тут пытанне складанае, я бы так сказаў, можа быць, я не хочу пакрыўдзіць спадарню Святлану ніякім выпадку, потому что я шмат чым захоплены тым, што оно робіцца, праўда, і я чытаў некаторыя экспертызы, якія на сайце пераходнага кабінету, што тычыцца пытання адказнасці для Беларусі найперш, і там ёсць і законопроект аб стварэнні камісіі па прымірэнню, ці як это называется, па аднаўленні гістарычнай справядлівасці. Вось, але тут ёсць пэўная дылема. Я так сказаў бы, што калі б кабінет быў надзелены рэальнай уладай, я, напэўна, бы адмовіўся. Таму што кожны ўрад дае падставы для таго, каб яго крытыкаваць. І атрымліваць знагароду ад таго, каго ты будзеш крытыкаваць. Узаемадзейнічаць, канешне, па магчымасці для вырашэння нейкіх праблемаў, але крытыкаваць. Можа быць, і не варта. Праваабаронцы не павінны падыходзіць так ужо блізка да ўлады і быць абласканымі імі. Вось чым справа. То бок, калі аб'яднаны пераходны кабінет прыйдзе да ўлады, ты вернеш яму гэтую ўзнагароду? Не верну, уже не верну, таму што ўсё ж такі, ну, гэта сімвалічна было, і гэта кабінет, які зараз у выгнанні, і шмат хто з іх зведаў таксама і турэмны пераслед, і іншы нейкі пераслед. Это досыць так сімвалічна было, але такі вось момант ёсць. Бо я шмат пра яго думаў. Вось. Яшчэ адзін момант хацеў згадаць у звязку з не толькі з табой, але вот людзі, якія, можа, і зараз знаходзяцца. У пэўны час мы, вот незалежныя журналісты, СМІ пачалі атрымліваць ад сваякоў такія просьбы, назовем гэта так. Калі, да прыкладу, Валянціна Стэфановіча, там, ці Фядуту, там, ці яшчэ кагосьці з такіх публічных і вядомых палітвязняў віншавалі з днём народзінаў, там нейкім іншым чынам яшчэ ўзгадвалі яго, сваякі казалі, не ўзгадвайце. Любая ўзгадка, нават проста віншаванне з днём народзінаў прыводзіць да таго, што чалавек трапляе ў там ШИЗа. Сапраўды гэта так? І як ты ставіўся да гэтага? Ці не было такого, вот вы мяне ўзгадалі, павіншавалі, на якую халеры я з-за гэтага заехаў зноў ШИЗа?
Ну, так было на пачатку, потому что начальник колонии, спадар Лазаренко, ён заўсёды таварыш Лазаренко, не спадар. Ён заўсёды матываваў гэта тым, што вось, маўляў, пра цябе ўзгадалі там на сайце вясны, пра цябе ўзгадалі яшчэ там 10, таму ты адпраўляешься з ШИЗа. На вашым сайце вясны напісалі зноўку пра мяне, пра калонію, таму ты адпраўляешься з ШИЗа. Аднойчы он мне сказаў, што таму што твоя жонка дала інтэрв'ю Белсата, таму ты адпраўляешься з ШИЗа. А я высветліў, што моя жонка ніякого інтэрв'ю Белсата не давала. И однойчы я ему это просто больше сказал, что кажу, вы хлусите мне, моя жонка никаких интервью не давала. Вось. И я потом пачаў разумець, что это просто ёсць просто программа, якую яны выконваюць. Незалежна ад таго, пишуць про тебе, не пишуць про тебе, робіш ты нешта, не робіш ты нешта. Все одно вынік той же самый ён будзе. Таму я потом пачаў разумець, что хай пишуць, і чым больш, тым лепш. Таму што яны вельмі любяць цішыню, калі ўсё ціха, незаўважна, інфармацыя не выходзіць, павесілася 2 чалавека на ІК-15, і ім бы вельмі было б комфортна, каб ніхто пра гэта не даведаўся. Я маю на ўвазе прытвязняў, таму што павесілася, можа, і болей там народу, пра палітычных замоўленых я кажу. Ну, вось. Але інфармацыя выйшла за межы калоніі. І яны, канешне, тады адчуваюць сябе вельмі некамфортна, калі гавораць пра тое, што яны робяць, пра тое, што адбываецца. Таму, конечно, псіхалагічна это вельмі цяжкі момант, і тут як бы я вельмі разумею сваякоў, якія вельмі баяцца за сваіх блізкіх, але мне падаецца, што ну это не залежыць насамрэч. Калі ім трэба вас туды засадзіць, это ШИЗа, даць вам 411 артыкул там ці яшчэ нешта там вмяніць, яны это зробяць. Все залежыць, как кажуць, ад пастаўленай задачы. Вот як задача поставлена, так яно і будзе. Была задача пасадзіць нас на 9-10 гадоў, яны ее выканалі. Яны б выканалі задачу, калі б нам накінулі еще по 2 гады, там по 411, еще по нейкіх артыкулах. Але змянілася кан'юнктура, поступила іншая задача памяняць нас на калій. Вот яны ее выканалі. У звязку з гэтым як працяг таксама я ведаю, што вельмі звярталіся да праваабаронцаў сваякі, што не прызнавайце нашага сваяка палітзняволеным, бо гэта створыць яму дадатковыя праблемы ў месцах зняволення. Як ты да гэтага ставішся і ўвогуле як ты ацэньваеш колькасць палітвязняў насамрэч, колькі дакладней зняволеных па палітычна матываваных прычынах? Ці адпавядае лічба палітвязняў, якая ёсць на сайце вясны рэальнаму стану? Я з такой з'явай сутыкаўся, асабліва на пачатку. Сапраўды шмат хто казаў, не толькі не ўключайце мяне ў гэтыя спісы, толькі не ўключайце мяне ў гэтыя спісы. Я ім казаў, што хлопцы, пабачыце, будзе сітуацыя, калі вы будзеце бегаць і крычаць, чаму я не ў гэтых спісах. Чаму? Таму што вызваленні заўсёды адбываліся па спісам вясны. Ну, зараз там я ведаю, што іх некалькі, але раней, прынамсі. Вось. І зараз у гэтай сітуацыі вот пасля 2020 года все значна прасцей. Улады самі ведаюць, хто палітвязень. Незалежна таго, в спісе ён ці не ў спісе. У вас есть жоўтая бірка, там напісана ПУ-10. Прычым незалежна таго, якая у вас справа. Я сустракаў людзей асуджаных фармальна па нібыта традыцыйных звычайных артыкулах КК, типа хуліганства 339, але сутнасць справы была палітычная, таму што людзі рабілі нейкі перформанс там, і іх вот так вот кваліфікавалі гэта. І што? Яны ведаюць, што ён палітвязень, і таму у яго жоўтая бірка, і таму яго ПУ-10, прафілактычны ўлік номер 10, асоба схільная да экстрэмісцкай і іншай дэструктыўнай дзейнасці, з усімі выцікаючымі. Таму улады зараз самі ведаюць, хто палітвязень. Незалежна ад таго, ты ў спісе ці не ў спісе, з усімі выцікаючымі. А зараз сітуацыя троху змянілася, і, канешне, я думаю, што зараз наадварот людзі зацікаўленыя, каб яны былі ў гэтых спісах, таму што яны разумеюць, што па гэтым спісах ідзе гандаль, і гэтых людзей вызваляюць. Што датычыцца колькасці, я, канешне, думаю, что весна не претендуе далёка на ахоп всей дакладнай сітуацыі за памеру гэтых рэпрэсіяў. Калісьці раней мы ведалі ўсіх на пералік, як кажуць, і адсочвалі кожнага асобнага чалавека. Зараз это вельмі цяжка зрабіць. Але збольшага яна адпавядае таму, што зараз ёсць. Хаця, канешне, ёсць людзі, якіх, можа быць, мы і не ведаем, якія і не ўлічаныя, якія мы не змаглі адсачыць. Асабліва в апошнія часы, калі збіраць інфармацыю ў Беларусі фактычна немагчыма стала, суды сталі хаваць эту інфармацыю, публічна яе няма. І нават калі мы бачым вот інфармацыя, там такой-то, такой-то быў асуджаны, нават невядома, якія тэрміны ў чалавека. Не зусім дакладна вядома часам артыкулы. Ну, то есть эту інфармацыю вельмі цяжка здабыць. В такіх умовах, канешне, далёка не все спісы яны на 100% будуць адпавядаць таму, што ёсць. Я думаю, што рэальна палітвязняў і больш, чым тыя, якія ў спісе вясны.
Ты прыгадаў, што сустракаўся з людзьмі асуджанымі за чорную кнігу Беларусі. З кім яшчэ вось з такіх людзей, з палітвязняў давялося сутыкацца, там з тых ж самых асуджаныя па гаюну, там ці можа быць партызаны, можа быць, з імі сутыкаўся, і ввогуле якія эмоцыі былі, калі даведаўся пра давядзенне фактычна да смерці, не будзем, хаця можа і назваць забойствам Алеся Пушкіна, іншых палітвязняў. Сутыкаўся, ну там можна на некалькі катэгорыяў падзяліць палітвязняў. Гэта тыя, хто непасрэдна ўдзельнічаў у падзеях 20-га в дэманстрацыях, маю на ўвазе, гэта 342 артыкул, так пешаходы, якіх называлі, там тых, хто просто выйшоў па праезжай частцы, нічога не рабіў. 293 масавыя беспарадкі, это калі ўжо чалавек больш актыўна нешта рабіў, там можа быць удзельнічаў у сутычках з міліцыяй, ці там падносіў нейкія там прыстасаванні там да барыкады, там ці нешта такое. Вось некаторыя былі асуджаныя за гвалтоўныя дзеянні дачынення да супрацоўнікаў міліцыі. Вялікая колькасць была каментатараў, яны пазней пачалі ўжо актыўна трапляць за краты, таму што актыўных удзельнікаў іх все менш і менш станавілася, яны ўжо выходзіць уже пачалі, таму што тэрміны заканчваліся. Вось потым асобная група апошнікаў яго застаў. Гэта былі якія траплялі за данаты, то есть якія пералічалі грошы у арганізацыі, якія на той момант не былі экстрэмісцкімі, але заднім числом они былі асуджаныя за то, што яны фінансавалі дзейнасць экстрэмісцкіх арганізацый. Вось. Ну а што тычыцца гэтых выпадкаў, ну пра Пушкіна я даведаўся у калоніі, калі я пайшоў званіць, мне мама распавяла, што ён памёр. Абставінаў я не ведаў, але я, конечно, здагадваўся, што хутчэй за ўсё это звязана з тым, што не была яму аказана своечасовая медыцынская дапамога. Это ўжо заходзячы з досведа майго асабістага, таму што я вельмі баяўся там некаторых такіх захворванняў, як там інсульт, інфаркт, мужчына ва ўзросце там 45+, ну, на жаль, ёсць такая пагроза пры пэўных умовах і абставінах такіх вось захворванняў. І я разумеў, што калі гэта здарыцца, цябе ніхто не выратуе там просто-напросто. І верагоднасць летальнага ісходу, так скажем, она вельмі высокая. І з Пушкінам, ну, гэта такая вялікая для мяне таксама трагедыя, таму што я ведаў яго асабіста, і у меня ёсць ягоны ліст, які он мне перадаў на Валадарцы яшчэ праз хлопцаў, там, якія з мною ў камеры былі, з ягоным малюнкам, і там, ідзе ён апісвае умовы і абставіны ягонай справы, якіх умовах знаходзіцца, і там піша, што я цябе вельмі люблю, і перадавай прывітанне сваёй жонцы, там, і такой вот вельмі персанальны гэты ліст. І это, конечно, вот частка гэтай трагедыі, пра якую я казаў. 9 чалавек на сённяшні дзень палітвязняў, якія у месцах пазбаўлення волі памёрлі па розных прычынах, тым ліку і суіцыда. А ёсць яшчэ некалькі выпадкаў, калі людзі памёрлі ўжо пасля вызвалення, але ў выніку, скажем так, тых захворванняў, якія абвастрыліся, ці якія яны атрымалі падчас знаходжання за кратамі. Валентин, на жаль, трэба завяршаць нашу размову, але пытанне ад вожыка-патрыёта. Рэспект Валянціну, памятаю тыя часы, калі ён выходзіў у этэр, будучы ў Менску. Але у адной з апошніх справаздачаў вясны некаторыя польскія органы пабачылі пэўныя пункты, паводле якіх рабілася выснова аб зніжэнні ўзроўня рэпрэсій у Беларусі. Ці варта удасканаліць фармат справаздачы, каб не засталося такіх шчылін для непаразумення? Ну, тут, разумеется, справа в тым, што все залежыць ад таго, што хто хоча ўбачыць і хто як што чытае. Я чуў пра гэта, і мы весь час скажем пра новыя формы рэпрэсій, трансгранічныя рэпрэсіі, завочныя суды. У нас ёсць цэлая серыя выпадкаў, калі людзі вярталіся з Польшы ў Беларусі, траплялі за краты. Таму я мяркую, што ёсць як бы пра што я размаўляць з польскім МЗС, з польскім бокам, таму што сітуацыя ў ніякім выпадку не палепшылася. Рэпрэсіі працягваюцца, людзі знаходзяцца за кратамі, і ціск это ажыццяўляецца абсалютна нейкіх новых формах, пра якія я ўжо казаў, дачынення да тых, хто вызвалены быў, тым ліку па памілаванню, і знаходзіцца зараз такім маргінальным стане ў краіне без пашпартоў і з немагчымасцю знайсці працы і так далей. Таму, канешне, я лічу, што это такія высновы вельмі дзіўныя таксама для мяне, таму што сітуацыя ніякім бокам не выглядае на палепшаную. І ввогуле я б сказаў, што ў беларускіх умовах казаць пра сітуацыю з некімі прававымі аргументамі, ввогуле не выпадае. Нема на сённяшні дзень у Беларусі права
І ось эти даведкі выпісаныя памілаваным з пазнакай з магчымасцю застацца ў Беларусі, ну яскравае таму пацверджанне. Это просто незаконныя ввогуле дзеянні, які дэманструюць наяўнасць тых вось гвалтоўных дэпартацый у тым ліку. Валентин, не магу не абысці пытанне, узгадалі Мікалая Аўтуховіча, які атрымаў 25 гадоў, ягоную групу так званую вось гэтую, і там і праблемы былі з прызнаннем палітвязняў, і зараз пра іх кажуць мала гавораць, спадарыні Святлана ніколі не называе, яго партрэт не вешае на сваю тэчку і гэтак далей. Як ты ставішся да гэтай справы як праваабаронца? Былі праблемы, я памятаю гэту сітуацыю, як і заўсёды праблемы бываюць з справамі звязанымі з гвалтоўнымі дзеяннямі і, скажем так, звязанымі з знішчэннем маёмасці грамадска небяспечным спосабам, назовем это так, падпаламі, поджогамі, там, падрывамі. Я перасекаўся з прадстаўнікамі ягонай групы, я быў на адным сектары з чалавекам, які быў асуджаны по ягонай справе, Святар, ягоная вся сям'я была асуджана, я ведаю, жонка ягоная, ён даволі цяжкім такім маральным стане знаходзіўся. Натуральна, што мы патрабуем вызвалення ўсіх палітычных зняволеных, і ў тым ліку спадара Аўтуховіча, і ўсіх, хто быў асуджаны па ягонай справе, ягоных падзельнікаў, і як і ўсіх, больш за 800 чалавек, якія на сённяшні дзень знаходзяцца за кратамі. Я вельмі спадзяюся, што прыйдзе той час, калі гэтыя людзі будуць на волі, калі яны змогуць сустрэцца, абняцца са сваімі блізкімі. Таксама вельмі спадзяюся, і праваабаронцы Валентин Стефанович у тым ліку працуюць на тое, каб не толькі наблізіць гэты час, але і каб тыя, хто спрычыніўся да злачынстваў супраць беларускага грамадства, беларусаў, яны не абышлі свайго пакарання. Дзякуй, вялікі Валентин. Я спадзяюся, што мы яшчэ сустрэнемся і не раз у студыі Еўрарады, пакуль што тут у Варшаве, а можа быць неўзабаве і зноўку ў Менску, але на сёння развітваемся. Валентин Стефанович, праваабаронца, быў з намі ў эфіры. Да сустрэчы ўсім. Жыве Беларусь. Да пабачэння.